8 студзеня серада ў эфіры Белсат Зум і Віталь Бабін. Вітаю цягам бліжэйшай паўгадзіны. Навіны і размовы пра галоўнае запрашаю. Роман Пратасевич сустрэўся ў наваполацкай калоніі з Віктарам Бабарыкам. Дональд Трамп заявіў, што разумее пачуцці Расіі і паабяцаў скончыць вайну за паўгода. Лукашенко не збіраецца стрымліваць мігрантаў, але і ў Беларусі бачыць іх не хоча. Віктар Бабарыка жывы і выглядае здаровым, хоць вельмі схуднеў. Улад Беларусі праз адыёзнага блогера Романа Пратасевича апублікавалі фота і відэа з палітыкам, які амаль 2 гады утрымліваўся ў рэжыме інкамунікада. Гэта поўная ізаляцыя вязня і пазбаўленне сувязі з вонкавым светам. Відаць, як Віктар Бабарыка нешта піша на паперы. Таксама на былым банкіры заўважная жоўтая бірка схільнага да экстрэмісцкіх дзеянняў. Пратасевич паведаміў, што перадаў вязню звесткі ад родных і запісаў відэазварот палітыка да сям'і, частку якога апублікаваў у сваім канале. Я очень хочу, чтобы она выросла большой, замечательной девочкой, похожей на тебя. А я уверен, что на самом деле, значит, то, что у нее уникальные возможности в этом отношении, это правда. И я уже надеюсь, что все праздники, которые будут, в том числе и день рождения отца Мэтта, вы встретите дружно и передадите от меня всем мои замечательные поздравления и приветы. Я вас всех очень люблю. Всего самого наилучшего. З намі на сувязі Валер Кавалеўскі, кіраўнік агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Спадар Валер, вітаю вас. Добрый день. На ваш погляд, чаму Бабарыку паказалі менавіта цяпер незадоўга да гэтак званых прэзідэнцкіх выбараў? Сапраўды факт тое, што выбары адбудуцца вельмі хутка, праз некалькі тыдняў, і сапраўды гэта супадае з апошнім такім найбольш адказным, найбольш нервовым, магчыма, этапам перадвыбарнай кампаніі Лукашэнкі. Але тым не менш, я б не хацеў тут строіць нейкія домыслы датычна таго, якія матывы маглі быць у Лукашэнкі і ў рэжыма у той момант, калі быў паказаны Віктар Бабарыка публіцы. Можна толькі ацэньваць гэта як станоўчы факт, што ўсё ж такі гэты рэжым без зносінаў са знешнім светам, які цягнуўся амаль 700 дзён, ён спыніўся, не дацягнуўшы да 2 гадоў, і гэта добрая навіна. І ўсё ж такі я думаю, што рэжым таксама разумее, што інкамунікада, вось гэты рэжым без сувязі са знешнім светам, гэта кепская практыка, яна заганная практыка, што яна ацэньваецца адмоўна і беларускім грамадствам, і знешнімі партнёрамі, таму рана ці позна трэба будзе гэтую практыку заканчваць. На ваш погляд, ці далей нешта будзе пазітыўнае ў тым кірунку, што Марыю Калеснікаву альбо Віктара Бабарыку могуць перавесці на больш мяккія ўмовы ўтрымання альбо наогул вызваліць адразу пасля гэтак званай прэзідэнцкай кампаніі? Гэта важнае пытанне. Насамрэч, па Марыі Калеснікавай не было ніякай дадатковай інфармацыі пра тое, ці памяняўся в яе рэжым утрымання пасля таго, як яна сустрэлася са сваім бацькам, і мы не ведаем, ці будуць нейкія крокі зробленыя датычна Віктара Бабарыкі. Больш за тое, застаецца яшчэ некалькі чалавекаў у рэжыме інкамунікада без сувязі са знешнім светам, то бок гэтая праца, так бы мовіць, для гэтай групы яна яшчэ не скончана. І, канешне, калі мы кажам ужо пра працэс вызвалення беларускіх палітычных зняволеных, то ўжо 207 чалавек вызвалена, але гэтая праца вядзецца вельмі і вельмі павольна, вельмі непрадказальна. Калі гэтыя групы будуць выпушчаныя, былі такія чаканні, што гэта можа здарыцца напярэдадні святаў, але тым не менш мы бачым, што толькі невялікая група з 20 чалавек была вызваленая. Тым не менш мы бачым, што вельмі часта рэжым выкарыстоўвае менавіта гуманітарныя падставы для вызвалення людзей, і гэта добрая навіна, што улічваюцца гэтыя фактары, такія вельмі асабістыя фактары людзей, якім найцяжэй ўсё ж такі адбываць гэты час у турмах. Таму добра, што гэта адбываецца, але адбываецца вельмі павольна. І, канешне, тое, што это суправаджаецца рэпрэсіямі супраць беларусаў, што новых людзей прыцягваюць да адміністрацыйнай адказнасці, да крымінальнай адказнасці. Гэта ўсё тое, што робіць карцінку значна больш складанай для разумення і беларускімі дэмакратычнымі сіламі,
і з замежнымі партнёрамі, якія не до конца разумеюць, якім чынам тут рэагаваць на гэту сітуацыю. Таму тут рэжыму таксама ёсць над чым папрацаваць, каб вось гэта іх лінія, гэта іх стратэгія станавілася больш зразумелай, больш прадказальнай. Ну і яна сапраўды вяла б да нейкіх новых крокаў насустрач, там, дзе можна было б шукаць нейкае паразуменне, нейкія новыя тэмы для дыялогу, бо пытанне вызвалення палітычных зняволеных застаецца прыярытэтам, але яно не до конца вырашанае, і болей за тое бачым, што яно часам нават і пагаршаецца. Вось гэтыя вызваленні звыкла вітаюцца з боку заходніх краінаў, урадам ЗША таксама заўсёды. На ваш погляд, ці гэтая інфармацыя пра Віктара Бабарыку, пра якога нічога не было вядома вельмі доўгі час, таксама не з'яўляецца нейкім крокам з боку рэжыму Лукашэнкі перад інаўгурацыяй Дональда Трампа? Я думаю, што ўсё ж такі менавіта Віктар Бабарыка гэта больш прывязка да беларускіх выбараў. І, скажам так, Дональду Трампу ці новай адміністрацыі будзе, гэта вельмі дробная навіна для іх карціны свету. А все ж таки Віктор Бабарыка быў галоўным, скажем так, апанентам, не апанентам, нават і кандыдатам на тых выбарах. Ён так і не стаў кандыдатам, але тым не менш найбольш такой заўважнай фігурай на палітычным полі да таго моманту, пакуль ён не быў арыштаваны. У гэтым сэнсе тое, што Лукашенко вось так вось паказвае свайго галоўнага апанента на тых выбарах літаральна за некалькі тыдняў да дня галасавання, паказвае, можа, што для яго гэты гештальт цяпер будзе закрыты, хто ведае. Прынамсі, не хацелася тут, конечно, зноў пагружацца ў такія домыслы, спекуляцыі наконт таго, што гэта магло пазначаць, але відавочна тое, што гэта супадае з апошнім этапам перадвыбарнай кампаніі ў Беларусі. Напярэдадні Дональд Трамп, дарэчы, вельмі гучныя заявы зрабіў, на якія ўжо адрэагавалі ў еўразвязе. Да прыкладу, ён сказаў пра тое, што разумее пачуцці Расіі і можа скончыць вайну ў бліжэйшы час, праз 3-6 месяцаў. Прынамсі, паразмаўляе пра гэта з Уладзімірам Пуцінам. Ці гэта, спадар Валер, на ваш погляд, з боку Трампа такі чарговы папулізм? Я думаю, што зараз надышоў час непрадказальнасці, якая закранае і амерыканцаў, і знешні свет, партнёраў блізкіх і апанентаў Злучаных Штатаў, такіх як Расія, напрыклад. Думаю, што гэта непрадказальнасць стане нормай для міжнароднай палітыкі, для бяспекі. Але разам з тым, такія некаторыя закіды з боку Трампа і тое, што ён сказаў пра разуменне Расіі, вось іх такая нервовая рэакцыя, нібыта на ўступленне ці на намер уступіць Украіну ў НАТО, гэта, канешне, паказвае, што Трамп, скажам там, гатовы маніпуляваць нейкімі меркаваннямі і ў Злучаных Штатах, і ў Расіі, такім чынам уздзейнічаць на іх. Тое, што ён зараз адкрыта ідзе ў такую атаку на Данію з Грэнландыяй ці на свайго найбліжэйшага саюзніка Канаду, таксама выклікае значнае пытанне, чаму так адбываецца, чаму адзін з фундаментальных прынцыпаў міжнароднага права аб непарушнасці межаў, дзяржаўных межаў, ён зараз пад такой атакай і ад каго? Ад Злучаных Штатаў, якія зрабілі вельмі шмат для таго, каб пабудаваць менавіта гэтую сістэму міжнародных адносінаў, дзе недатыкальнасць межаў з'яўляецца абсалютным прынцыпам. Але мы разумеем, што на сённяшні дзень такія аргументы і такія нападкі Трампа на адрас Даніі ці Канады, яны насамрэч у пэўным сэнсе нармалізуюць пазіцыю Пуціна, што ён таксама мяняе межы, і Трамп хоча мяняць межы. І чаму тады на Пуціна трэба глядзець нейкімі іншымі вачыма, чым тое, што хоча рабіць Трамп. Адзінае, што тут можна сказаць, все ж таки Трамп яшчэ не ўступіў на сваю пасаду, ён яшчэ не з'яўляецца прэзідэнтам, то бок яго заявы это все ж таки заявы яшчэ прыватнай асобы, якая не мае такой адказнасці, як маюць сапраўдныя палітыкі. Магчыма, гэта апошнія тыдні перад яго інаўгурацыяй, калі ён можа выказваць сваё асабістае меркаванне і не баючыся таго, што ў гэта будуць нейкія палітычныя наступствы. Трэба будзе паглядзець, якім будзе зварот Трампа падчас інаўгурацыі, якія будуць яго пасылы і што ён будзе казаць пра ўнутраную сітуацыю ў Злучаных Штатах і пра адносіны са сваімі саюзнікамі.
Але, канешне, некаторыя іншыя фігуры ў яго атачэнні таксама выклікаюць пытанні, і гэта таксама гаворка пра тое, як яны ставяцца да сваіх саюзнікаў, як да дэмакратычных інстытутаў, да міжнароднага права. Тут варта ўзгадаць Элана Маска, які ўжо атакуе Великабрытанію і Германію, зноў жа найбліжэйшых саюзнікаў Злучаных Штатаў. Тыя краіны, якія доўгі працяглы час былі надзейнымі сябрамі, партнёрамі па гандлю, па бяспецы, фактычна ва ўсіх вымярэннях сваіх адносінах яны паказвалі, што яны надзейнейшыя партнёры для Злучаных Штатаў. Чаму так адбываецца, чаму ёсць гэтыя спробы разгойдаць такія важныя партнёрскія адносіны Злучаных Штатаў са сваімі найбліжэйшымі саюзнікамі? Цяжка прагназаваць, што будзе далей і чаго чакаць ад Дональда Трампа. Разам з тым можна спрагназаваць, што Дональд Трамп усё ж такі сустрэнецца з Владзімірам Пуцінам. На ваш погляд, ці падчас гэтых перамоваў будуць таксама вырашацца пытанні Беларусі, а таксама пытання самога Лукашэнкі, і што будзе ў дадзеным выпадку са стратэгічным дыялогам з США? Складана сказаць, ці гэта будзе наўпрост закранаць інтарэсы Беларусі. Я думаю, што ускосна абавязкова так. Калі гэтая сустрэча адбудзецца, то непазбежна, што вайна Расіі супраць Украіны будзе нумарам 1 у гэтай павестцы. Гэты канфлікт закранае інтарэсы Беларусі наўпрост. Гэта пытанне і рэгіянальнай бяспекі, але Беларусь найбліжэйшы сусед Украіны. Акрамя таго, Беларусь пад кіраўніцтвам Лукашэнкі стала суагрэсарам у гэтай вайне і у пэўным сэнсе можа таксама несці пэўную адказнасць за тое, што адбывалася. Гэта таксама можа адбівацца на нейкіх такіх больш глыбінных інтарэсах Беларусі на нацыянальным узроўні, што тычыцца ваеннай прысутнасці Расіі, што тычыцца размяшчэння ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі. Якім чынам будзе паводзіць сябе Расія, калі яна зможа дамагчыся, напрыклад, такі сцэнар, калі яна можа дамагчыся свайго на гэтых перамовах і захавае пэўны кантроль над Украінай, ці Украіне будзе адмоўлена, напрыклад, у далучэнні да НАТО, у далучэнні да еўрапейскага звязу. Што гэта будзе азначаць для Беларусі? Ці не ўзмацніцца кантроль Расіі, Пуціна над нашай краінай яшчэ больш? Бо зараз некаторыя палітолагі адкрыта гавораць пра тое, што трэба вяртаць сістэму сфераў уплыву, сфераў кантроля вялікіх дзяржаў, і каб гэтая сістэма працавала належным чынам, як гэта было падчас халоднай вайны. У гэтым сэнсе Беларусь тады апынаецца сапраўды ў сферы ўплыву Расіі, і для нас это вельмі кепская навіна, дзе мы вымушаны будзем адмовіцца на доўгі час ад сваіх памкненняў да дэмакратыі, да свабоды ў Беларусі, да нацыянальнага адраджэння, да еўрапейскага выбару. Так што ускосна, але тым не менш інтарэсы Беларусі, канешне, будуць закранутыя, нават калі Беларусь не будзе так акцэнтавана фігурыраваць на гэтых перамовах. Што тычыцца стратэгічнага дыялогу, то зараз, скажам так, няма ніякіх прыкметаў таго, што гэта можа спыніцца, але тым не менш менавіта унікальнасць гэтага інструмента, гэтага механізма двухбаковых адносінаў паміж дэмакратычнымі сіламі і Злучанымі Штатамі робіць яго вельмі заўважным. Гэта не нейкі масавы прадукт, гэта не нейкі масавы механізм. Это тое, што даецца ў выключных выпадках. Многія краіны доўгі час хацелі б дамагчыся такого фармату адносінаў са Злучанымі Штатамі, а вось беларускія дэмакратычныя сілы змаглі гэта зрабіць. Таму Трамп таксама можа заўважыць гэта. І гэтую тэму да яго могуць прынесці саюзнікі Пуціна ці Лукашэнкі, сказаць, што вось ёсць такое шыла у баку, хацелася б ад яго нейкім чынам пазбавіцца. Але тут я могу сказаць так, што трэба працаваць з шырокім палітычным класам Злучаных Штатаў. Такія сувязі ёсць. Трэба працаваць і з кангрэсам, трэба працаваць і з экспертамі, трэба працаваць і з дзяржаўным дэпартаментам, іншымі дзяржаўнымі установамі Злучаных Штатаў. Белы дом таксама заўсёды адкрыты да таго, каб узаемадзейнічаць. Гэта было і падчас першай кадэнцыі Трампа, калі ён быў прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Таксама была адкрытасць да такіх кантактаў, і у гэтым сэнсе я думаю, што трэба будзе правесці проста такую значную працу на працоўным узроўні, там, дзе мы даводзім пазіцыю, даводзім важнасць таго, што Беларусь павінна заставацца незалежнай, што яна павінна быць суверэннай.
што прысутнасць расійскіх войскаў ці расійскі кантроль над нашай краінай увогуле гэта кепская навіна не толькі для нашай краіны, але і для саюзнікаў Злучаных Штатаў у Еўропе. І трэба з гэтым штосьці рабіць, трэба прымаць практычныя крокі. Гэта не атрымалася зрабіць падчас прэзідэнцтва Байдена. Я тут адзначаю, я шмат гэтым пытаннем займаўся і раней, і займаюся дагэтуль, і магу так сказаць, што Злучаныя Штаты не пайшлі на такія крокі, якія насамрэч маглі б нас абараніць, нашу незалежнасць ад тых дзеянняў, якія Расія рабіла ад 2020 года. Все больш і больш актыўна і все больш і больш эфектыўна, трэба адзначыць. Паглядзім, што будзе з адміністрацыі Трампа. Магчыма, там будзе больш гнуткасці, там будзе больш інтарэсу да таго, каб рабіць неартадаксальныя крокі, якія будуць у інтарэсах незалежнай дэмакратычнай суверэннай Беларусі. Як бы там ні было, інтарэсы беларусаў маюць у першую чаргу адстойваць самыя беларусы. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам. Лідар ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі і спойлер Лукашэнкі на бліжэйшых выбарах Олег Гайдукевіч прапануе змяніць заканадаўства, каб да наступных выбараў не дапускаць здраднікаў і пятую калону. Гэтую ідэю палітык, вядомы адпраўленым у публічную прастору здымкамі геніталіяў, агучыў у эфіры дзяржаўнай прапаганды. Праўда, якія гэта будуць абмежаванні, Гайдукевіч не ўдакладніў. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Калапс на беларуска-польскай мяжы. Паводле памежнага камітэту на раніцу каля 2300 адзінак транспарту чакалі ўезду ў Польшчу праз пункт пропуску Тэрэспаль. Шматкіламетровыя чэргі ўтварыліся яшчэ ў снежні. Каб патрапіць у Польшчу, беларусам даводзіцца стаяць да 6 дзён. Беларускія памежнікі называюць сітуацыю крытычнаю. Разам з тым МЗС нашай заходняй суседкі сёння паведаміў пра завяршэнне працы над новым заканадаўствам у справе выдачы візаў. Каб польская віза перастала быць самым простым спосабам легалізацыі перабывання ў шэнгенскай зоне, як гэта было ў папярэднія гады, патлумачылі ў ведамстве. Беларусі зноў павялічыла вайсковую прысутнасць на мяжы з Украінаю. Беларускі гаюн паведамляе, што яшчэ ў снежні былі перакінутыя сухаземныя войскі ўзброеных сілаў Беларусі ў Гомельскі, Лельчыцкі, Столінскі і Мазырскі раёны. Украінскі бок заяўляе, што сітуацыя ў памежжы цалкам кантраляваная і пагрозы ўварвання пакуль няма. За год у Беларусі паменела на 24 установы адукацыі. Гэта вынікае з апублікаваных звестак Белстату, якія прыводзяцца на момант пачатку навучальнага года. Разам з тым вырасла колькасць навучэнцаў, амаль на 10 тысячаў. Прытым асноўнай праблемаю застаецца дэфіцыт настаўнікаў. Толькі за апошні год колькасць працаўладкаваных настаўнікаў скарацілася на 1000. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале. Перайсці на яго можна з дапамогай QR-коду на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама захочу зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.ru, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Святлана Ціхановская распачала афіцыйны візіт у Польшчу ў планах сустрэчы з прэзідэнтам гэтай краіны Анджэем Дудам і міністрам замежных справаў Радославам Сікорскім, удзелу ў парламенцкіх слуханнях у справе Беларусі і сустрэчы з беларускую дыяспараю. Асноўная тэма абмеркавання з палітыкамі, прыярытэты польскага старшынёўства ў еўразвязе, падтрыманне грамадзянскай супольнасці Беларусі і незалежных медыяў, як Белсат, пачатак супрацы з супольнасцю дэмакратыяў. Асаблівую увагу нададуць вызваленню палітычных вязняў і рыхтаванню да форуму Касцюшкі ў Гданьску. Новую пагрозу для Беларусі агучыў Лукашенка, гэта мігранты. Падчас наведвання святыні ў Лагойску дыктатар у прамове акцэнтаваў увагу на магчымым прыбыцці ў нашу краіну вялікай колькасці уцекачоў з усходу, якіх трэба прыняць і уладкаваць у грамадстве. Но вся беда в том, что эти люди далеки от тех дел, которые мы решаем. Они некомпетентны. Они профессионально не подготовлены. Это тоже не страшно. Главное, чтобы эти люди хотели работать и учиться. Разам з тым Лукашенко чарговы раз прыгразіў краінам еўразвязу, што ў адказ на санкцыі Беларусь не будзе стрымліваць нелегальнай міграцыі на захад. И нас все обвиняют в том, что мы способствуем этой миграции. Я тоже всегда был честен. Мы никого от мигрантов защищать не будем.
З намі на сувязі Фёдор Павлюченко, галоўны рэдактар парталу Reform News і вядоўца YouTube-праграмы «Саша, что ты несешь». Вітаю. Добрый день. Фёдор, Лукашенко заявляе, што мігранты нам нібыта не патрэбныя, бо яны непрафесійныя, але слухайце, у нас у краіне кадравы голад, няма каму працаваць. І на твой погляд гэта не з'яўляецца недальнавідным, недальнабачным такім рашэннем Лукашэнкі? Ну, ведаеце, шмат якія краіны вырашалі свае праблемы з занятасцю, з тым, што не хапае працоўных людзей, якія працуюць. Вырашалі тым, што запрашалі людзей з іншых краін. Але мне здаецца, беларуская сітуацыя, безумоўна, яна падобная на такую сітуацыю. Безумоўна, не хапае працоўных людзей, якія маглі б зарабляць, сплочваць падаткі. Але сітуацыя дзіўная, таму што з самой беларусы з'язджаюць. І шмат хто з іх з'язджае не па сваёй волі. Яны вымушаныя выязджаць за рэпрэсіі, з-за таго, што іх чакаюць на радзіме арышт і катаванні. І сітуацыя выглядае так. Беларусаў выціскаюць з Беларусі, а на іх месца, безумоўна, трэба некага запрашаць. Ну вось нам Александр Лукашенко даў адказ, каго будуць запрашаць. Будуць запрашаць людзей з усходу, якія шукаюць, можа, мірную краіну для жыцця. Ці гатовы будзе ўрад Лукашэнкі фінансаваць вось навучанне гэтых людзей, іхнае упарадкаванне, легалізацыю ў самой краіне? Бо з папярэдніх прыкладаў бачым, што Лукашенко не вельмі гэтым быў занепакоены. Наадварот, ён усіх гэтых мігрантаў адпраўляў туды на заходнія межы. Ну, гэта не такая вялікая праблема. Безумоўна, такіх людзей можна навучыць, можна інвеставаць. Насамрэч, даволі хутка акупаюцца такія інвестыцыі, калі людзей навучаюць нейкім працоўным прафесіям. Безумоўна, гэта не будуць праграмісты, высокаякасныя спецыялісты, урачы, інжынеры. Магчыма, і такія будуць, але не лічу гэта вялікай праблемай, такое можна зрабіць, безумоўна. Разам з тым, ён пагражае захаду новай плыні мігрантаў, маўляў, ніхто іх не будзе стрымліваць. Зразумела, што гэта такі месседж на захад, але чаму менавіта цяпер? Бо апошнія больш за палову 2 тыдня не назіралася нейкіх такіх экстрэмальных сітуацый на мяжы, не было нават спробаў прарыву беларуска-польскай, да прыкладу, мяжы. Чаму Лукашенко зараз перад прэзідэнцкімі выбарамі вырашыў зноўку прыгразіць захаду? Ну, тут цікавая сітуацыя нават не ў тым, што ён зноўку прыгразіў захаду, а ў тым, што ён выдаў гэта як сенсацыю, як нешта такое, чаго мы раней не бачылі. І вось цікава, навошта ён гэта сказаў? Навошта ён нам усім паведаміў, што будзе нейкая сенсацыя, будуць нейкія людзі, якія прыедуць у Беларусь і застануцца стала тут жыць. Безумоўна, частка з іх, як ён нам распавядаў, яна паедзе на захад, будзе штурмаваць далей мяжу, але частка застанецца. Калі казаць пра тое, што ён цісне на захад, ну, безумоўна, гэта адбываецца ўжо колькі там, 4 гады, колькі гэты міграцыйны крызіс, амаль 4 гады доўжыцца. І гэта спроба прымусіць, у першую чаргу, наколькі я разумею, Францыю і Германію, да перамоваў з Лукашэнкам, каб яны паменшылі санкцыі, каб яны пачалі з імі размаўляць, прызнаваць яго, і каб яны далі грошы на тое, каб ён працягваў трымаць гэтую мяжу паміж еўразвязам і Беларусю. Ну, мы бачым, што папярэднія спробы такіх правакацыяў з боку рэжыму не ўдаліся. Еўропа не стала здымаць нейкія санкцыі з рэжыму. Чаму гэтым разам Лукашенко можа быць упэўнены, што гэта спрацуе? Ці ён проста гэта заяўляе як такую мантру, якую ўжо апрабаваў больш за 4 гады? Ну, наколькі я разумею, ён лічыць гэты інструмент эфектыўным. Гэта насамрэч хвалюе Еўропу, хвалюе еўрапейскіх палітыкаў і выбаршчыкаў еўрапейскіх. І таму ён спрабуе выкарыстаць гэты інструмент. Калі гэта не спрацавала 3 гады таму, гэта не азначае, што гэта не спрацуе зараз. Прыходзяць новыя палітыкі, прыходзяць выбарцы, жадаюць, каб гэтая праблема была вырашаная. І, безумоўна, ён паспрабуе знайсці з гэтымі палітыкамі, новымі палітыкамі, у першую чаргу папулістамі, правымі, як мы кажам, знайсці агульную мову, каб дамовіцца. Не лічу, што гэта немагчыма, гэта можа спрацаваць.
Увесь час ідуць нейкія размовы пра тое, што гэта мігранцкая вайна Лукашэнкі ініцыяваная беспасэрадна з Масквы. Ці, на твой погляд, гэта можа быць абсалютна такое беспасярэдняе рашэнне самога Лукашэнку весці такую вайну з Захадам? Ці ўсё ж такі Крэмль мог накласці на гэта нейкі свой дазвол? Ну, то, што кажа Лукашенко, як ён себе паводзіць, выглядае так. Крэмль загадвае, а Лукашенко ўжо тлумачыць і самому сябе, і насельніцтву, чаму гэта для нас выгадна. Лічу, што гэта так працуе. Гэта, ну, такая, ведаеце, калі тебе гвалтуюць, трэба расслабіцца, атрымаць задавальненне. Вось Лукашенко гэта насамрэч і робіць. Ён спрабуе выдаць гэта за ўласную палітыку, безумоўна, на мой погляд. Гэта палітыка Крамля па абвастрэнні сітуацыі ўвогуле на ўсёй мяжы з еўразвязам. І ну, Лукашенко толькі падыгрывае. Безумоўна, ёсць магчымасці нешта атрымаць самому сябе, безумоўна, ёсць магчымасці нейкія палепшыць свае пазіцыі перамоўныя і магчыма там легітымізацыі праз гэты працэс. Але мы бачым, ведаеце, асноўны выклік. Ёсць канкрэтная сітуацыя, як тэст. Польша неаднаразова прапанавала вырашыць праблему з пачобутам, хай пачобут будзе на свабодзе, і мы тады здымем частку праблемаў на мяжы. Мы адчынім пункты пропуску, мы разблакуем гэтую сітуацыю з блакаваннем мяжы. І нават гэта Лукашенко не можа вырашыць. Безумоўна, для яго, ну, лічу, для яго было б выгадна вырашыць гэтую праблему, але ён не можа яе вырашыць. І пытанне, чаму ён не можа вырашыць гэтую праблему. І, на мой погляд, адказ адзіны, таму што ён не самастойны ў вырашэнні такіх праблемаў. Лукашенко вядзе вось гэтую вайну з краінамі Захаду, а разам з тым міжнародная арганізацыя па міграцыі плануе прафінансаваць умацаванне мяжы Беларусі і дзеля гэтага вылучыць хоць і невялікую суму, але ўсё ж такі $300 000. Ці тут ввогуле ёсць нейкі сэнс вылучаць нейкія грошы, калі самая Беларусь ініцыюе вось гэтую мігранцкую вайну? Ну, тут я, ведаеце, не скажу, што я знаёмы з тым пагадненнем, якое яны заключылі. Я, безумоўна, ведаю, што яго падпісалі, ёсць грошы на гэта, але што насамрэч гэта азначае, я не ведаю. Магчыма, гэта проста, ведаеце, працэсы, калі такая працэдура, яна планавалася не першы год, і проста падышоў час, каб выдаткаваць гэтыя грошы на не ведаю што там, на ўмацаванне мяжы. Заўсёды можна за 300 000 нешта зрабіць на мяжы, пакласці новы асфальт і набыць, не ведаю, фонарікі пагранцам. Ну што ж, пабачым, як насамрэч, калі пабачым увогуле нейкі эфект ад гэтых укладанняў. Дзякуй вялікі за размову. Дзякуй вам, да пабачэння. У амерыканскім Лос-Анджелесе буйны пажар. Яшчэ перад запісам нашага выдання пажарныя службы працягвалі змагацца з агнём у заможным раёне Pacific Palisades. Агульная плошча ўзгарання склала больш за 1200 гектараў, не менш за 30 000 жыхароў былі эвакуяваны. Пра гэта ў відэа без каментара. І на гэтым у нас усё. Дзякую за ўвагу. Каментуйце нашыя трансляцыі, калі гэта для вас бяспечна. Развітваюся з вамі. Зычу добрага вечара і да хуткай сустрэчы.